Асабіста для мяне дом, як і для ўсіх нас, гэта месца бяспекі. Месца, у якое ты можаш прыйсці, адпачыць ад зносін, ад людзей, проста пачуць сябе добра. Вось так. Усім прывітанне! Мяне завуць Воля. А мяне Алія. Добра, а дзе мы есть? Дзе мы ёсць? Дзе мы ёсць? Вось такое пытанне. А тут вось наша сабака пытаецца з'есці рапс. Ну добра, хай забаўляецца. Вось. А мы вырашылі зняць такое відэо, дзе трохі паразважаем. Як вы ведаеце, а можа хто і не ведае, два слова пра нас. Мы сям'я з Беларусі, пераехалі у Польшу у пачатку 22-го года. Вось ужо 3 года мы ў Польшы, а роўна год назад, мы яшчэ кардынальней вырашылі змяніць сваё жыццё і пераехалі жыць у польскую вёску. І жывём вось уже тут на працягу года. І ні разу не пашкадавалі аб гэтым нашым рашэнні. Вось, сёння, так як мы ўжо тут даволі такі доўгі час знаходзімся, то хацелі бы трохі ўспомніць, як там усё гэта было, як праходзіў у нас гэты пераезд. І магу сказаць, што як бы наша Аліўка, яна была такім рухавіком усяго гэтага нашага пераезду. Вось, і ёй менавіта я хацела бы задаць некалькі пытанняў наконт гэтага. Калі цікава, даглядзіце відэа да канца. Поехали. Вось у мяне да цябе будзе такое пытанне. У ангельскай мове ёсць два такіх паняцця, якія, паняцце слова дом. Ёсць паняцце як home і ёсць паняцце як house. Дык вось, Алюка, мы пераехалі. Пераезд быў, як я ўжо сказала, ў 22-м годзе. І вось, як бы мы, з'ехалі са свайго дому. Скажи, калі ласка, а што для цябе дом? Асабіста для мяне дом, як і для ўсіх нас, гэта месца бяспекі. Месца, у якое ты можаш прыйсці, адпачыць ад зносін, ад людзей, проста пачуць сябе добра. Вось так. І другое пытанне, а ці было табе, як бы так страшна думаць, нават усвядоміць пра гэты пераезд з Беларусі ў Польшу? Вот якія ў цябе былі адчуванні на той момант? Калі помніш, то падзяліся. Мы пераехалі не так даўно, таму для мяне гэта усвядомлены быў ужо возраст. Страшна не было наогул, таму што, па-першае, я сама хацела пераехаць і вельмі гэтага чакала і жадала. Па-другае, страшна мне не было, таму што я люблю ўсё новае і не баюся гэтага. Яшчэ маё наступнае пытанне, а што для цябе наогул, азначае пераезд? Для мяне пераезд азначае змену ауры, а разам з гэтым новае жыццё, што асабіста мне вельмі нават падабаецца. Добра, скажы, калі ласка, а штосьці, можа, негатыўнага ці пазітыўнага? Давай пачнем з негатыўнага. Што негатыўнага было ў тваім вопыце такім, у вопыце пераезду з адной краіны ў другую? У мяне нічога негатыўнага не было, альбо я проста не памятаю. Пасля таго, як мы пераехалі ў Гданьск, засяліліся, там вырашылі ўсе пытанні з нашым мяшканнем, дзе мы жылі, з кватэрай. Скажы, калі ласка, ты пайшла ў школу, і як цябе прынялі твае аднакласнікі? На той момант замежнікаў у нас в школе было не так шмат. Таму, калі прыйшла я, гэта ўсіх, канешне, зацікавіла. Яны мяне добра прынялі, так як я працягвала падтрымліваць з імі кантакт, адносіны засталіся добрымі нават да самага канца заканчэння школы. Добра, вось ты ўжо закончыла пачатковую школу, тут яна так называецца. А скажы, калі ласка, вось ці было табе складана тут вучыцца? Вучыцца складана ў польскай школе мне не было. Па-першае, таму што досыць добра ў мяне пайшоў польскі язык, польская мова. Па-другае, я проста хутка ўлілася ў гэтую сістэму. Аліўка, яшчэ такое пытанне. У Беларусі у цябе засталіся, напэўна, сябры. Ці сумуеш ты па іх? Па-першае, у мяне ніколі не бывае шмат сяброў. Па-другае, сяброў, мала каго я ўвогуле лічу за сяброў. Гэта знаёмыя, скажем так. Дык вось з усімі, з кім я там мела зносіны, кантакт застаўся толькі з адной дзяўчынкай, таму высновы рабіце самі. Сумую, не сумую. Цяпер ты вучышся ў польскім ліцэі. Скажы, калі ласка, вось мяне, як бы дарослыя
Яны мне казалі, ну, палякі мне казалі, што калі што, не запарвайтесь, бо вучоба можа трохі так паехаць у дзіцёнка, калі ён перайдзе, напрыклад, у ліцэй. Скажы, калі ласка, ну, бо таму што ў ліцэі вучыцца, ну, я думаю, што цяжка. Скажы, калі ласка, як табе цяпер вучоба ў ліцэі? Мне не цяжка, не складана, а мне ўсё падабаецца. А я думаю, што табе гэта падабаецца таму, што ты сама выбірала гэты кірунак, правда? Мы ж у гэтае пытанне якраз такі з тваім татай і не ўлазілі. Яшчэ адкажы, калі ласка, ці ну, ладзіш ты са сваімі польскімі аднакласнікамі? Раскажы пра гэта. Конечно, лажу, я спакойна, ну, просто добра маю зносіны за сваімі аднакласнікамі. А якія твои польскія калегі, твои аднакласнікі? Можаш пра іх штосьці сказаць? Я адрозненняў ніякіх сказаць не магу, таму што я не ведаю, бо мы пераехалі толькі тады, калі мне было ўжо 13. Вось, і я гэта не адчула. Адзінае, канешне, тэхналогіі гэта круто, файна і ўсё ў гэтым родзе, але падлеткі зараз надужываюць гэтых тэхналогій і праз гэта зносіны і ўвогуле наша спілкаванне. Так. Добра. Ага. Таму з-за гэтага наша спілкаванне становіцца больш сумным і немудрагелістым. Слухай, скажи, у тебя ёсць які-небудзь такі дэвіз па жыцці? Ну, асоба і няма, ну просто ва ўсіх сітуацыях, калі што, я кажу, ўсё спакойна, ўсё ж у нас добра, ўсё клас. О, то это вельмі добры дэвіз. Яшчэ, Аліўка, такое пытанне. Дэвіз «Усё добра», гэта я зразумела. Чым ты матывуеш сябе па жыцці? Лепшая матывацыя, я лічу, што гэта ты сам. Глядзіш на сябе, на свае звычкі, на тое, што падабаецца, што не падабаецца, і дзейнічаеш, змяняеш. Вялікі табе дзякуй за такія класныя адказы, шчырыя. Ну, скажи яшчэ што-нибудь, можа, што ты павінна тут сказаць. Подписывайтеся і ставьте подобайки. Так. Шелі. Ты некая травоядная собака. Добра. Вось тут вы бачыце, Шэлі актыўна ела рапс, а потым стала яшчэ нешта шукаць, каб з'есці. Таму прыйшлося адзець ёй каганец, бо яна ў нас трохі такая распешчаная сабачка. Вось. І часта на спацырах мы ёй адзяваем каганец, ну, каб не наелася чаго, каб тое, што не патрэбна, не папала ёй у страву. Якую нарыла. І ўся бы гэтая гразь, яна была бы у яе страўніку. Ось так. Ось такая у нас собака. Яна ёсць усё, што толькі можна. Шэлі, ось куды ты? У Шэлі тут сябар ёсць, але сёння усяго тут нема. Ай-яй, яна яго шукае. Яна яго шукае. Боже, можа гэта любоў? Шэлі? Ну нема. Идем. День добрый. Шановнае гаспадарства, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Хачу падзяліцца цудоўнай навінай, нас ужо больш за 1000, і гэта значыць, што ў мяне паявіліся новыя сябры. І гэта немало. Вось, і гэтая 1000, яна дае новыя магчымасці, перш за ўсё для мяне, як для аўтара. Я вельмі рада, што вам падабаюцца мае відэа, я вельмі рада з вамі мець зносіны, з вамі сябраваць. І увогуле абавязкова, каму цікава мае відэа, абавязкова падпісвайцеся, будзем і далей з вамі размаўляць. І яшчэ адна інфармацыя. Ад гэтага часу мой канал можна будзе падтрымаць кубачкам кавы. Пока-пока! Да сустрэчы ў новых відэа!